Темп росту экспорту товараў, вырабленых у Гомельскай вобласці, у першым паўгоддзі склаў 112,5%. Станоўчая дынаміка адзначаецца і па дыверсіфікацыі экспорту. Напрыклад, у краіны Еўрасаюза прадаецца каля 36% тавараў, у ЕАЭС каля 30%. Аб выніках знешнеэканамічнай дзейнасці рэгіёна ішла размова на сённяшнім брыфінгу ў аблвыканкаме. Каб была магчымасць пашыраць рынкі збыту, важна ўмацоўваць міжрэгіянальныя сувязі. У гэтым накірунку показальным з'яўляецца форум рэгіёнаў Беларусі і Расіі, які прайшоў у Санкт-Петербургу. Яго асноўным вектарам было развіццё інтэграцыйных працэсаў у саюзнай дзяржаве. В рамках форума подписано соглашение о межрегиональном сотрудничестве между Гомельским областным советом депутатов и Самарской губернской думой. Эта работа проведена в продолжение соглашение исполнительной власти, заключенное в прошлом году. В рамках форума подписано контрактов на сумму 93 миллиона долларов США. Самые различные поставки – и мясомолочная, и техническая продукция, и машиностроение. Больш трывалыя знешнеэканамічныя сувязі фарміраваліся сёлета і з Узбекістанам. Некалькі дзён таму ў Мінску адбыўся першы беларуска-узбекскі форум рэгіёнаў. У ім удзельнічала і дэлегацыя Гомельскай вобласці. Па яго выніках з трыма абласцямі Узбекістану падпісаны ўзаемавыгадныя пагадненні. Сярод бліжэйшых планаў па міжрэгіянальным супрацоўніцтве удзел у другім форуме рэгіёнаў Беларусі і Украіны, які пройдзе на пачатку кастрычніка ў Жытоміры.